Добрый день, шановные сябры, шановные читачи, аматары читання. Вельмі прыемна мне быць гостем віткаўскіх чытанняў у гэтым годзе. Прыехала я ў бібліятэку на Случыну, на зямлю Васіля Віткі не з пустымі рукамі. Привезла кніжку, якая толькі-толькі побачила свет, «Золотые рыбки». І вось яшчэ одна «Прывітанне сонніка». Прыемна было бачыць і некаторыя кніжкі, якія выходзілі ў мяне раней у вашай бібліятэцы. І, канешне, што хацелася б сказаць. Шановныя маленькія сябры, кніжка гэта самы лепшы сябра. Пасябруйце з кніжкай, і вам ніколі не будзе сумна ў жыцці. Маленечкі вершык, Макінтош. Дождж устаў да першых пеўняў, моўчкі слухаў перуны. Ён збіраўся ў лес, напэўна, дождж усё ж такі грыбны, дожджык дзверы на засоўку. Кій у рукі ўзяў і кош, не забыўся пра абноўку. Цёмна-сіні Макінтош. Да новых сустрэч на старонках кніг. Дзякуй.